Усім прывітанне, з вами Ілля і гэта канал Чарпа2. Як заўжды паспрабуем пашукаць торговыя магчымасці на наступны тыдзень. Караценечка з навін, якія адбыліся на гэтым тыдні. На мой погляд, нічога цікавага не здарылася. То, што ЗША напалі на Іран, гэта адбылося на папярэднім тыдні, таму ўсе навіны былі вакол Ірана. Сягоння таксама 8 сакавіка, таму я віншую ўсіх жанчын з гэтым цёплым святам. Жадаю ўсім улыбак, смеху і добрага надвор'я як на вуліцы, так і ў сэрцы. І можам пачаць тады з тэхнічнага агляду. Як заўжды, караценечка лэйаут. Два таймфреймы. Справа стратэгічны тыднёвы і злева дзённы. Знізу комба OSMA індикатор. Чорная лінія гэта MACD, аранжевая лінія гэта сігнальная лінія MACD і індикатор OSMA. Зялёныя слупкі растуць, чырвоныя падаюць. Усё проста. Асноўны графік. Дзве злізгальныя сярэднія, павольная з перыядам 22 і хуткая з перыядам 13. Пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе зону заключную паміж двумя гэтымі злізгальнымі сярэднімі, што актыў знаходзіцца ці справядліва ацэнены. У гэты момант тады мы не маем ніякай перавагі над другімі гульцамі на рынке. Таксама я маю канал на адлегласці 3 ATR ад павольнай злізгальнай сярэдняй чорнай лініі. І таксама колер свечак гэта імпульсная сістэма Элдера. Чырвоны, сіні ці зялёны. Чырвоны забараняе купляць, сіні нічога не забараняе і зялёны забараняе прадаваць. На гэтым можам пачаць, як заўжды, з еўра-долар. Што можна глядзець, бачыць на тыднёвым графіку, бачна, што свечка закрылася ніжэй павольнай злізгальнай сярэдняй. Таму можна чакаць, што тренд можа зламіцца і пачацца сыходны тренд. Зараз яшчэ намінальна ўзыходны, але трэба таксама заўважыць, што гэтая карэкцыя па MACD яна амаль што скончылася. І я бы чакаў, што гэта ілжывае прыбіццё ўніз, і на наступных 2 тыднях яно можа адскочыць вышэй за зону каштоўнасці і пайсці расці вышэй. Але гэта як заўжды, калі гэта адбудзецца, тады тренд аднавіцца, але зараз таксама ёсць пагроза, што тренд зломіцца. Нічога не робім. На тыднёвым танна, але чырвоны колер, на дзённым танна сіні колер, але купляць пака не мае сэнсу. S&P 500. Узыходны тренд. Пакуль што таксама першая свечка закрылася ніжэй павольнай злізгальнай сярэдняй, што гаворыць, што можа быць гэтая карэкцыя. Як заўжды, быць правым, але хутчэй неправым, таму што в таймінг не папаў. Была гэтая дывергенцыя на пачатку студзеня. І зараз ужо яно падае ніжэй і ніжэй. Можна было б, конечно, тады выставіць стоп-лосс крыху вышэй і трымаць увесь гэты час кароткую пазіцыю, але я так не зрабіў, атрымаў стоп-лосс і выйшаў. Зараз можна чакаць, што гэтая карэкцыя па MACD будзе крыху глыбей, чым зона каштоўнасці. Зараз чырвоны колер на абодвух таймфреймах, танна, але купляць не мае сэнсу. Чакаем, што адбудзецца далей. NASDAQ, што бачна, таксама узыходны тренд, таксама ўжо некалькі свечак зачынілася ніжэй зоны каштоўнасці. Таксама варта чакаць, што пойдзе яшчэ ніжэй крыху. Хаця гэтыя цені на адметкі недзе 24 500 ці 400 паказваюць, што NASDAQ ніжэй не жадае ісці хутка, але калі гэты ўзровень будзе прабіт, тады пойдзе з ускарэннем уніз. Зараз танна на абодвух таймфреймах. Чакаем, я б чакаў карэкцыю па MACD, нічога б не рабіў.
Цікава, што адбылася з даксам. З даксам быў узыходны тренд і падзенне на гэтым тыдні больш, чым на амерыканскім кантыненце. Гэта звязана з Іранам. Можна падумаць, што, як заўжды, Еўропа больш залежыць ад таго, што адбываецца на кантыненце, чым Амерыка, таму гэтыя пастаўкі нафты, сама нафта падскочыла ў 1,5 разы і гэтак далей. Гэта ўсё дрэнна адбіваецца на прамысловасці. Таму можна таксама чакаць, што будзе нейкая, навогуле нейкая рэцэсія можа пачацца з-за гэтых войнаў у ўсім свеце. Гэтая нестабільнасць. Зараз дакс яшчэ намінальна ўзыходны тренд, але ўжо вельмі танна на абодвух таймфреймах. Можна спрабаваць купляць, але калі колер будзе сіні ці зялёны. Пакуль што я б чакаў, што некалькі тыдняў яшчэ будзе гэтая вайна, таму што ЗША не казалі ніякіх канкрэтных мэтаў, што яны жадаюць дасягнуць і гэтак далей. Колькі прадліцца гэтая вайна невідавочна, і таму гэтыя ўсе рызыкі зробяць так, што дакс, магчыма, будзе падаць далей. Таму пакуль нічога не робім. Ганконг таксама можна замеціць, што ідзе карэктыроўка па MACD, таксама падзенне, вельмі танна, усе індексы вельмі танна. Можна пазначыць нейкі дакс, напрыклад, для назірання на наступны тыдзень, калі колер будзе сіні, будзе добрая магчымасць, каб купляць, на мой погляд, вельмі танна, але таксама трэба чакаць. Таксама Японія. Па Японіі я б чакаў карэкцыю, таму што гэта гістарычна нейкія максімум па MACD, і карэкцыя можа дайсці да нуля ці ніжэй. На гэтым узроўні я б не купляў, хаця яшчэ ўзыходны тренд і окей на тыднёвым, танна на дзённым, але колер чырвоны. Біткоін. Па біткоіну не адбылося ніякага добрага адскока да зоны каштоўнасці. Можна казаць, што гэта ўжо, верагодна, нейкі максімум, які быў паказаны, і дальше будзе падзенне, і вышэй узроўня 74 000 не будзе дасцігнута наступныя паўгады нейкі час. Таму сыходны тренд вельмі танна на тыднёвым, танна на дзённым, але заходны тренд па біткоіну купляць я б не купляў. Эфір. Таксама штосьці падобнае, сыходны тренд вельмі танна на тыднёвым, танна на дзённым. Сыходны тренд таксама пакуль нічога не робім. Золата. Заходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, ніякага паттерна на пакупку не бачна, пакуль што далей. Срэбра. Па срэбра выглядае як нейкая манія. Можна заўважыць, што рост быў гэты буйны вышэй канала 3ETR. Потым дайшоў да зоны каштоўнасці, потым зноў нейкі адскок і зноў падзенне. Гэта гаворыць, што гульцы на гэтым рынку знаходзяцца вельмі не ў стабільным псіхалагічным становішчы, на мой погляд. Таму я б туды не лез. І зараз дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Пойдзем далей. Медзь. Медзь узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама MACD высока на максімумах папярэдніх, таму варта чакаць карэкцыю, і таму нічога пакуль не робім. Паладзій. Паладзій цікава, што таксама ўзыходны тренд. Чырвоны колер на гэтым тыдні, танна на дзённым, окей на тыднёвым, але MACD знаходзіцца высока, таму я б чакаў бы таксама нейкі час карэкцыю. Прыродны газ. Сыходны тренд, нейкая магла быць тут дывергенцыя, як я пазначыў. Таму б я б чакаў крыху ніжэй, але, можа быць, яна ўжо спынілася. Таму зараз танна на тыднёвым, окей на дзённым. Не ведаю, выглядае не супер, але здесь бачны нейкі ўзровень, здесь сіні колер, здесь зона каштоўнасці, здесь MACD перасекла
сігнальную лінію і гэтак далей, але по MACD на тыднёвым можна заўважыць, што яно можа пайсці яшчэ глыбей, там я б чакаў, таксама не лез. Нафта, па нафце, як і чакалася, на гэтым тыдні будзе буйны рост, таму што навіны з вайной заўжды нядобрыя. Што можна казаць зараз? Вельмі дорага, нічога не робім, ідзем далей. Кава робуста, сыходны тренд. Што яшчэ тут бачна, што танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Здесь могла быць дывергенцыя. Цікава, што яна не здарылася з першай спробы, так казаць. І калі неяк так паставіць, то зараз выглядае крыху лепей. На мой погляд, што яно зачынілася вышэй гэтага ўзроўня, хаця яно крыху вышэй зоны каштоўнасці. На мой погляд, гэта выглядае як запаздалая дывергенцыя, што яна адбылася тут, але рынок дадавіў па інерцыі яшчэ крыху ніжэй і зараз адскоквае, і гэты тэхнічны сігнал таксама выглядае добра. Кава, сыходны тренд, сіні колер, папярэдні быў чырвоны пін-бар, і зараз выглядае так, што можна купляць на наступным тыдні. Калі нічога лепшага будзе не заўважана, тады, я думаю, гэта будзе прэтэндэнт на пакупку. Кава, арабіка. Арабіка таксама сыходны тренд, таксама нейкі ўзровень, але акрамя ўзроўня па робусце быў нейкі магчымы сігнал. Тут пака ніякага сігналу не бачна, але ўжо окей. Танна на тыднёвым і окей на дзённым. Таксама можна пазначыць, магчыма, штосьці з гэтага адну лепшую выбраць і купіць. Какава. Какава я чакаю, калі спыніцца гэтае падзенне. Зараз першы за апошнія 2 месяцы сіні колер на тыднёвым графіку. Вельмі танна на тыднёвым, окей на дзённым. Выглядае на самой справе добра, як доўгатэрмінова, таму што зараз какава на ўзроўні недзе 3 гады таму. І гэта, напрыклад, навогуле ўзроўні каля 3000, якія максімум былі раней. Можна чакаць, што гэтыя максімумы будуць як падпорка, і ўжо недзе на гэтым узроўні можа быць адскок. Таму кава таксама пазначу на назіранне ці пакупку на наступны тыдзень. Ідзем далей. Apple, узыходны тренд, але колер чырвоны закрылася ніжэй звязальнай сярэдняй, таму вельмі танна, але трэба чакаць. Amazon. Па Амазону таксама была спроба на падзенне, дывергенцыя. Зараз на гэтым тыдні Amazon вырас у адрозненне ад Apple. Колер сіні, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Не ведаю, што здесь. Тэхнічна няма ніякага сігнала на пакупку, але выглядае окей, можна пазначыць, але гэта не значыць, што трэба купляць. Google, ён жа Alphabet, узыходны тренд, окей у зоне каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым, колер чырвоны, падзенне яшчэ можа быць нейкі час, і гэтая MACD знаходзіцца вельмі высока, таму я б чакаў карэкцыю, потым бы я жадаў купляць Google, але зараз крыху рана. Microsoft, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Не ведаю. Microsoft добрая буйная кампанія, але чамусьці нет жадання купляць. Хаця тэхнічна выглядае як окей, што ўжо пачынае спыняцца
гэтае падзенне, карэкцыя па MACD скончылася, і зараз цана знаходзіцца ў зоне каштоўнасці на дзённым і окей на тыднёвым таксама можна пазначыць. Па Тэсле яшчэ гэтая карэкцыя па MACD працягваецца, яшчэ узыходны тренд намінальна, але апошнія 5 свечак закрыліся ніжэй, таму можа перайсці ў сыходны тренд і можа яшчэ будзе падзенне, але зараз танна нічога не робім. Па меце таксама нейкі флэт ці сыходны тренд. Колер чырвоны, нічога не робім. Шукаем магчымасці крыху пазней. Ніякай прыгожай дывергенцыі таксама не бачна. IBM. Мне спадабаецца гэтая кампанія. І зараз сыходны тренд намінальна, але гэтая буйная свечка паказвае, што і гэтая цень вельмі доўгая. Паказваюць, што дзесьці на ўзроўні 240 ніхто ўжо не жадае выкідваць гэтую кампанію, таму можна разглядаць магчымасць, каб купляць. Я таксама пазначу, таму што на тыднёвым аглядзе танна, на дзённым окей, ужо MACD крыху ніжэй нуля. Можна яшчэ паглядзець на месячным аглядзе і зрабіць больш глыбокі вывад нейкі. На месячным аглядзе бачна, што MACD вельмі высока і будзе падзенне па месячнаму агляду. Таму, магчыма, не лепшы час, каб купляць. Можна чакаць, што яшчэ некалькі месяцаў, гэта значыць, напрыклад, паўгады ці год яно будзе у лепшым выпадку бакавіку, у дрэнным пойдзе яшчэ ніжэй, таму можа быць пакуль што нічога рабіць і не будзем. Autodesk, сыходны тренд, апошнія 2 свечкі сінія. Зараз окей на тыднёвым, дорага на дзённым. Была выдатная справаздача. Таксама трэба глядзець, што на месячным аглядзе. На месячным аглядзе таксама ўжо выглядае як крыху падзенне, але вельмі велізарная цень. Цяжка казаць, таму пакуль дорага і нічога не робім, ідзем далей. Coca-Cola, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль нічога не робім, ідзем далей. Procter & Gamble я яшчэ не зачыніў, была выдатная магчымасць зачыніць недзе зверху на канале 3ATR, але як заўжды, калі нічога не робіш, нічога добрага не атрымліваецца. Таму зараз узыходны тренд у зоне каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым. Не ведаю, таму нічога рабіць пакуль не трэба. Мне, магчыма, трэба зачыніць, калі не будзе адскока наверх, то трэба без убытак закрываць гэтую пазіцыю. First Solar, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Можна пазначыць на назіранне, таму што MACD ўжо карэкцыя можа скора скончыцца. Была нядобрая справаздача, але окей, і зараз танна на абодвух таймфреймах. Дагэтуль быў добры тренд. Можна заўважыць, што ёсць якая-то сезоннасць у гэтай акцыі, таму можа чакаць крыху ніжэй па 145 на гэтых узроўнях. А можна не глядзець на наступным тыдні і глядзець крыху пазней. JP Morgan Chase, таксама пачынаецца яшчэ сыходны тренд, таксама была дывергенцыя, чакаем карэкцыю, зараз танна, чырвоны колер, будзем купляць пазней. Pfizer, узыходны тренд, дорага на тыднём, дорага на дзённым, ідзем далей. Cisco, узыходны тренд, крыху дорага на тыднём, танна на дзённым, таксама пакуль не купляем. TNT, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога не купляем. Altria, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, нічога не робім, ідзем пакуль што проста далей. Netflix,
Netflix адскок пасля навін з Paramount, што яны выйшлі з гонкі за Warner Brothers. Зараз можа пачна аднавіцца ўзыходны тренд, але дорага на абодвух таймфреймах, таму пакуль што таксама нічога не робім. Walt Disney сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, але таксама рабіць пакуль нічога не трэба, ідзем далей. Nestlé узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама пакуль нічога не зробіш. Airbus узыходны тренд, была гэтая добрая дывергенцыя, і як мы пазначылі на папярэдніх тыднях, яно падае ўсё ніжэй і ўжо перасякліся дзве злізгальныя сярэднія, што паказвае, што тренд яшчэ можа пару тыдняў працягнецца. Таму ідзем далей. Hansol таксама пачынаецца сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, колер чырвоны, таму нічога не робім. SAP узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. ThyssenKrupp узыходны тренд, таксама падзенне. Недобрая справаздача атрымалася нейкая, таму танна, але купляць рана. Kratos Defense узыходны тренд, окей на тыднёвым, танна на дзённым, але таксама была гэтая дывергенцыя, і таму я б чакаў, што пойдзе крыху ніжэй, таму нічога пакуль не робім. Siemens узыходны тренд, таксама можа пачацца сыходны тренд, таму што закрылася першая свечка ніжэй зоны каштоўнасці, і можа гэта пачатак толькі, таму пакуль нічога не робім. Siemens Energy таксама свечка закрылася ніжэй, але тренд яшчэ узыходны, і яшчэ дорага на тыднёвым, танна на дзённым, там таксама пакуль нічога. ASML таксама узыходны тренд, падзенне на тыднёвым, вельмі высокая MACD, таму б я б чакаў, калі будзе карэкцыя, але зараз вельмі танна, ідзем далей. SAP. Па SAP выглядае, што сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым, ніякага прыгожага паттерна не бачна, акрамя таго, што ёсць нейкі ўзровень 10 па 165, ніжэй якога цана не жадае ісці, і гэта можа выглядаць як паўза перад дальнейшым падзеннем ці дно, ад якога яно адталкнецца і пойдзе вышэй. Зараз уже MACD вельмі глыбока, апошні некалькі тыдняў зялёны колер я пазначу як трэба дакупляць, таму што я взял недзе высока, зараз з плохо з матэматыцы недзе каля 55, то есть каля 27% дысконт, з якім можна дакупіцца, выглядае як окей. Infineon Technology узыходны тренд, але падзенне таксама окей на тыднёвым, танна на дзённым, але пакуль нічога рабіць не будзем, ідзем далей. Adyen сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, але таксама сыходны тренд купляць не варта. ST Microelectronics узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль што далей. BC Semiconductors узыходны тренд, окей на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль што окей, але справаздача была добрая. Amadeus IT Group падзенне, сыходны тренд, адскок, апошні колер сіні, дорага ўжо на дзённым, окей, танна на тыднём, пакуль што ідзем далей, паттернов не бачна. Quantic Group узыходны тренд, крыху дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім, ідзем далей. Prosus сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, ніякага яркага паттерна не бачна, але можна заўважыць, што штосьці здесь адбываецца, але зачынілася ніжэй, закрылася ніжэй, чаму я жадаю заўжды зачынілася. Калі глядзець, можна казаць, што неяк дывергенцыя без правага плеча, таму што яно не было ніжэй нуля.
як па класіцы гэта робіцца, і ўжо некалькі тыдняў сіні колер, і навогуле выглядае як окей. Таму можна пазначыць таксама для назірання, калі закроецца вышэй узроўня гэтага 42,3, недзе каля адметцы 43, таксама гэта і можа быць яшчэ добрай пакупкай у наступным тыдні, таму таксама пакуль што паглядзім. Рашэба Бояс, сыходны тренд, таксама штосьці запаволілася, што яно ўжо сіні колер, недзе на гэтым узроўні 27. Ніякай прыгожай дывергенцыі таксама не бачна прыгожай, але ёсць штосьці падобнае, як на папярэднім графіку, што дывергенцыя без правага плеча. Плечо па-беларускі запамятаў на шалях. Шаля. Не ведаю, як правильно казаць. Трэба загугліць. ChatGPT казаў без правага плеча. Не упэўнены. Окей, таксама Рашэба Бояс трэба, магчыма, дакупляць мне, таму што таксама вельмі 30% падзення. І выглядае як магчымы адскок. Таму, але гэта навогуле не выглядзе як добрая пакупка. Толькі таму, што магчыма будзе адскок, і калі ўсрэдні, тады можна выйсці недзе па 32, напрыклад. Так, ідзем далей. Хермес, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, але чырвоны колер таксама пакуль нічога не бачым. Хайнікен, падзенне, танна на тыднёвым, танна на дзённым, чырвоны колер нічога не дазваляе. British American Tobacco, узыходны тренд, окей, на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. Зеланда, сыходны тренд, прыгожы пін-бар, але колер чырвоны, і магчыма на наступным тыдні будзе яшчэ нейкая дывергенцыя. Тады, можа быць, трэба адкупляць, але як можна заўважыць, я купляў вельмі рана, ўжо некалькі разоў, таму трэба чакаць. CD Projekt, штосьці каля флету, яшчэ можа быць нейкі час карэкцыя. Чырвоны колер танна на абодвух таймфреймах, але чакаем яшчэ. TCMC, узыходны тренд, падзенне. На гэтым тыдні MACD вельмі высока, я б чакаў карэкцыю, таму б нічога не рабіў. Зараз крыху дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Можна спрабаваць купляць, але мне не спадабаецца MACD, што высока. Nintendo, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Спрабавалі пазначыць, што калі будзе адскок да гэтага ўзроўню, можа штосьці добрае будзе, але зараз яго няма, таму можна пакуль выдаліць гэта. Просто окей, але няма ніякага паттерну, каб казаць, што гэта можа быць разварот. Просто пазначым. Sony Group, сыходны тренд. Тут мы ўжо пазначалі, што можа быць адскок таксама. Сама без правага плеча, калі верыць ХПТ-чату. Танна, не ведаю, таксама без прыгожага паттерна я б не купляў, але пазначым. Vodafone, узыходны тренд, таксама на гэтым тыдні падзення, вельмі высокая MACD, таму я б чакаў, што будзе нейкая карэкцыя. Зараз дорага на тыднёвым, танна на дзённым, просто ідзем далей. Nokia, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, далей. Ericsson, таксама узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. Крыху танна, таму далей. BMW,
пачынаецца сходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, чырвоны колер, нічога не зробім. Volkswagen таксама пачынаецца сходны тренд, вельмі танна на абодвух таймфреймах, нічога не зробім. Bayer узыходны тренд, але таксама ніжэй закрылася, і MACD высока можа пайсці ніжэй, таму пакуль што таксама ідзем далей. BASF тут нейкі флэт апошні час, крыху танна на тыднёвым, танна на дзённым таксама пакуль далей. PNB Paribas узыходны тренд, окей на тыднёвым, танна на дзённым, але MACD высока на тыднёвым, там просто далей. Societe Generale узыходны тренд, окей на тыднёвым, танна на дзённым, высокая MACD таксама далей. Louis Vuitton сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер таксама просто далей пакуль што. Pernod Ricard я чамусьці так пазначыў, трэба было не ведаю як трэба, што была добрая магчымасць закрыць вышэй TR недзе па 86, я зачыніў каля нуля, зараз яно упала яшчэ ніжэй, чырвоны колер не дазваляе нічога рабіць, таму нічога не робім. Але навогуле гэтая дывергенцыя была, гэты ўзровень яшчэ трымаецца, і калі напрыканцы наступнага тыдня будзе недзе гэты ўзровень, можна спрабаваць зноў купляць. Sanofi. Яшчэ што не зрабіў на гэтым тыдні, трэба магчыма было закрываць. Сыходны тренд на тыднёвым, танна на абодвух таймфреймах, і здесь была двойная дывергенцыя, таму я купляў, і магчыма я буду трымаць вельмі доўга, таму што мне спадабаецца, калі я бачу дзве дывергенцыі на двух таймфреймах, і гэты ўзровень ён можа быць крыху ніжэй, але стоп-лосс я б казаў, што недобра пазначаны, таму што ён можа быць недзе да 75, верагоднасць 76, і ён можа чапляць і адскокваць, таму гэта яшчэ не паказчык, што гэты разварот не адбудзецца. Таму пакуль нічога рабіць не трэба, але я таксама верагодна не буду яшчэ зачыняць адзін тыдзень. Valeo узыходны тренд, закрылася ніжэй, MACD высока, таму вельмі танна, але нічога таксама рабіць не трэба. Capgemini сыходны тренд, танна на тыднёвым, нейкі адскок, окей на дзённым. Навогуле выглядае окей, нейкі ўзровень, калі ён зможа перайсці за гэты 110, магчыма будзе расці. Можна пазначыць на назіранне, але таксама не іскрава, што адбываецца. Thales узыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. Банка Santander узыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, але MACD высока, таму просто пакуль што ідзем далей. Novartis узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым далей. ABB узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым просто далей. Svenska Handelsbank узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым просто далей. Game Workshop узыходны тренд, закрылася ніжэй зоны каштоўнасці, MACD яшчэ высока, таксама пакуль не выглядае зручна для пакупак. Банка де Sabadell узыходны тренд, але таксама закрылся ніжэй зоны каштоўнасці і колер чырвоны, але з добрага, што гэта MACD карэкцыя амаль спынілася, і скора, можа быць, мы зможам купляць гэты актыў, але не на наступным тыдні. Swedbank узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, танна пакуль што не робім.
Біомеріку сходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Не бачу ніякага паттерна, калі будзе тэставацца гэты ўзровень 92 з копейкамі і потым адскок шукаць, тады будзе добра, але не зараз. Компас груп, сходны тренд, окей на тыднёвым, дорага на дзённым. Не бачу таксама ніякага паттерна, магчыма адскок, але далей. Lloyd Banking Group, узаходны тренд, высокая MACD, окей на тыднёвым, танна на дзённым, а я яшчэ чакаў. Sage Group, сходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым. Але таксама пакуль ніякага паттерна не бачна. Купляць вельмі танна, таму што быў гэты прыгожы пін-бар. Можна, але трэба паразважаць крыху болей. Пазначым на назіранне. Цеска. Заходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Далей. ТСВ, узаходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым, але колер чырвоны і MACD высока, таму трэба глядзець на наступным тыдні. HSBC Holding. Узаходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, таксама MACD яшчэ высока, я б чакаў, не спяшаўся бы. Атран Holding, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. Boston Scientific, окей, я трымаю гэтую пазіцыю і штосьці недобрае. Быў буйны рост, і зараз буйное падзенне. Гэта варта чакаць на месячным аглядзе, таму што я купіў, калі яно пачалося падзенне, таму яшчэ паўгады яно будзе падаць. Таму трэба чакаць доўга, другімі словамі. Зараз вельмі танна, але нічога рабіць не трэба. Adobe, сыходны тренд, окей на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. Duolingo, сыходны тренд, окей на абодвух таймфреймах. Апошняя справаздача была окей. Ніякага прыгожага паттерна не бачна. Можна пазначыць на назіранне, але не іскрава. Таму што тренд падае, і паттерна на разварот няма, і купляць проста падаючы тренд, што гэта танна. Гэта не заўжды добрае рашэнне. Checkpoint Software, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама трымаю гэтую акцыю. Таксама здесь падзенне каля 20%. Можна падумаць, каб дакупіцца, але не так, каб адкрываць новую пазіцыю. Таму што паттерна ніякага прыгожага не бачна, просто танна на сыходным трендзе гэта недобры знак купляць. SME Group, узаходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, просто далей. F5 пачынаецца, аднаўляецца узаходны тренд, ужо дорага на абодвух таймфреймах, просто далей. Fox Corporation яшчэ намінальна, не, ужо пачынаецца сходны тренд. Быў выдатны пін-бар, 2 пін-бары. Зараз буйны адскок. Танна на тыднёвым, окей на дзённым, можна пазначыць. Хаця ніякіх паттернаў не бачна, але фундаментальна Fox, я не ведаю, гэта ўсе сябры Трампа ці што, таму навогуле ўсё павінна быць добра. Fox, калі я не пераблытаў. Таму зараз добра магчымасць, каб купляць. Таму што, як мы ведаем, Трамп будзе яшчэ некалькі гадоў ці больш, чым некалькі гадоў. Так, таму пазначылі, ідзем далей. Fortinet, нейкі флэт, крыху дорага на абодвух таймфреймах, просто далей. Infosys Limited, сыходны тренд, танна на тыднёвым,
Окей, на дзённым. Падзенне яшчэ не скончылася, можна скіпаць, ісці далей. T-Mobile. Пачынаецца ўзыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, проста далей. United Airlines, прыгожая дывергенцыя, і гэтае падзенне ідзе, яшчэ высокая MACD, таму трэба чакаць. Танна купляць нічога не трэба. Vion Ltd. Узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, штосьці неверагоднае было на дзённым, таму проста далей. VF Corporation, таксама, што здесь узыходны тренд, падзенне на гэтым тыдні, танна, але пакуль нічога не робім. Welltower. Па Welltower можа быць прыгожая дывергенцыя, але зараз яшчэ не адбылася, таму трэба чакаць дазваляючы колер. Зараз дорага на тыднёвым, окей, на дзённым нічога не робім. Argen X. Пачынаецца таксама сходны тренд, яшчэ высокая MACD, танна, але трэба дачакаць, калі яно адпадае. Billerud, сходны тренд, танна, чырвоны колер таксама проста далей. Future PLC, сходны тренд, танна на тыднём, крыху дорага на дзённым, але без ніякага паттерна купляць сходны тренд няма жадання. MIPS, сходны тренд, некалькі глыбокіх ценей, але колер чырвоны, падзенне яшчэ не спынілася, проста таксама далей. Quilter PLC, узыходны тренд, окей, на тыднёвым, танна на дзённым, але MACD яшчэ высока, таму проста далей. Betzley, узыходны тренд, дорага на тыднём, дорага на дзённым, нічога не зробім. Alstom, узыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, MACD высока, я б яшчэ чакаў нейкі час, калі яно адпадае. 3i Group, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер, проста далей. Erste Group Bank, узыходны тренд, але пачалася гэтая карэкцыя па MACD, таму трэба чакаць. Чырвоны колер і танна, але чакаем. AP Moller, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. Zoetis, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, таксама пакуль яшчэ нічога не робім, паттерна на разварот няма. Imperial Brands, узыходны тренд, падзенне таксама на гэтым тыдні, танна, але чырвоны колер, нічога не робім. Unilever, падзенне, танна, нічога не робім. M2 Air Engine, таксама падзенне на гэтым тыдні, чырвоны колер, таксама пакуль што не робім. Можна заўважыць, што па Air Engine на тыднёвым аглядзе відавочна класічная дывергенцыя, таму можна пазначыць, што яно будзе падаць яшчэ нейкі час. Таму лепш пазначыць адразу, каб не забыць на наступных тыднях. Хорошая Holding, узыходны тренд, дорага на тыднём, але MACD высока і карэкцыя таксама павінна адбыцца. Аэрапорт Цюріха, узыходны тренд, таксама падзенне на тыдні, окей, на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. Alaska Air Group. Яшчэ не пачаўся сыходны тренд, але свечка закрылася ніжэй, таму танна на абодвух таймфреймах таксама пакуль нічога не робім. Bristol Myers, узыходны тренд, дорага на тыднём, окей, на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. Visa, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. MACD ўжо глыбока, была добрая цень на папярэдняй свячы і выглядае так, што на ўзроўні недзе па 313-315 можа быць добрай пакупкай, пазначым для назірання наступны тыдзень. MasterCard, штосьці падобнае, сыходны тренд, цень, адскок, танна на тыднёвым, добра на дзённым, і MasterCard выглядае, напэўна, крыху лепей, таму што тэхнічна
Тэхнічна яно закрылася вышэй гэтага ўзроўня 518, знаходзіцца ў зоне каштоўнасці на дзённым, танна на тыднёвым, і гэта сведчыць, што гэты разварот можа быць сапраўдным, таму MasterCard можна таксама пазначыць. Віза выглядае таксама штосьці падобнае, але яна не закрылася вышэй гэтага ўзроўня, што дрэнна для візы, але для MasterCard выглядае крыху лепей. І па візе таксама быў перабіты гэты хай па гэты лоў па MACD. Таму віза, на мой погляд, выглядае горш, а MasterCard лепей, тэхнічна гледзячы. Таму пазначым MasterCard з гэтых двух. Саха Робінсон, заходны тренд дорага на тыднёвым, танна на дзённым прост далей. Clorox адбылося падзенне, я закрыў дзесьці на гэтым узроўню, не датрымаў вышэй, цяжка навогуле. Я зрабіў бэк-тэсты, і зараз я ведаю прыкладна, колькі трэба трымаць. 5 ATR, як паказваюць бэк-тэсты на гісторыю пасля такога сігнала, гэта значыць, што дзесьці на гэтым узроўні было бы добра закрываць, і дальнейшы рост гэта ўжо не аптымальна, хаця ён і быў. Але што казаць, зараз падзенне, танна на тыднёвым, танна на дзённым, пакуль нічога не робім. Kinder Morgan. Окей, я трымаю гэтую пазіцыю. Што можна казаць здесь? Буйны тренд аднавіўся, і я буду чакаць да гэтых узроўняў па MACD, таму таксама нічога не робім. Чакаем далей. Нямецкі банк яшчэ узыходны тренд, але ўжо апошнія 4 свечкі закрыліся ніжэй. Таксама гэтая карэкцыя, дывергенцыя на двух таймфреймах, таму вельмі танна, але я чакаў, што яно можа пайсці яшчэ крыху ніжэй, таму што MACD на гісторыі было ніжэй нуля, і ёсць яшчэ магчымасць для падзення. Таму чакаем перад тым, каб купляць. Lumen Technology, таксама пачынаецца сходны тренд, MACD высока, таму таксама пачакаў, што гэтая дывергенцыя, карэкцыя, ўсё адбудзецца, потым будзе танней. United Health Group, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, колер чырвоны, нічога не робім. ServiceNow, сыходны тренд, нейкі адскок пачынаецца зараз, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таму далей. Trip.com, сыходны тренд, сіні колер на гэтым тыдні, гэта добра. Танна на тыднёвым, окей, на дзённым таксама можна пазначыць для назірання, таму што здесь ёсць нейкі гэты ўзровень 53, таму можна глядзець. Калі на наступным тыдні ён закрэпіцца вышэй гэтага ўзроўня, можа быць, трэба купляць напрыканцы тыдня. Тела Pharmaceutical, узыходны тренд, падзенне на гэтым тыдні, MACD высока, я пачакаў карэкцыю, там проста далей. Tapestry, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, таксама можа адбыцца карэкцыя, таму што лакальна гэта абсалютны хай па MACD, і трэба чакаць. Take-Two Interactive, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Але гэтая цень паказвае, што неяк расці не будзе, неяк яно будзе падаць ніжэй, таму я б не купляў. Verisk Analytics, сыходны тренд, окей, на тыднёвым, дорага на дзённым, таму таксама пакуль нічога не робім. Здесь была магчымая дывергенцыя, і яна зачыніцца, закроецца вышэй гэтага ўзроўня, 217 пойдзе вышэй, але неяк незручна. Verisync, сыходны тренд, таксама адскок, окей, на тыднёвым, дорага на дзённым. Але таксама здесь не было ніякай прыгожай дывергенцыі, каб гэта купляць. Наступны AppView, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, нічога не зробім.
Iron Mountain, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. Маратон Petroleum, узаходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога не робім. Quanta Service, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, пакуль нічога. ExxonMobil, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Усё, што звязана з энергетыкай, можна заўважыць, расце, таму што многа незразумелага, што будзе далей. Orly, сыходны тренд, окей, на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Быў гэты паттерн, быў тэст гэтага ўзроўня, і Orly выглядае як то, што тренд можа аднавіцца, таксама можна пазначыць на пакупку. Walmart, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, нічога пакуль што. Cardinal Health, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, пакуль што таксама нічога. Southern Company, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, дорага на дзённым, таксама нічога не робім. VV Granger, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, танна. MACD высока. Можа, трэба пазначыць, каб закрыць. Навогуле, недзе на гэтым узроўні была выдатная магчымасць, каб закрыць. Зараз выглядае як усё горш і горш. Падзенне на 10% недзе. Хаця тренд узыходны, я жадаю зачыніць гэтую пазіцыю, таму што відавочна быў гэты хай пратэставаны, ён быў не перабіты, цана не змагла дайсці вышэй, чым гэты хай. Яна не здолела закрыцца вышэй 1200, і потым падзенне ўніз, і магчыма будзе карэкцыя па MACD. Гэта выглядае як трэба хутка ў панядзелак зачыняць. Unum Group, сыходны тренд, таксама трымаю, штосьці нейкі флэт. Тренд пакуль што не аднавіўся пасля гэтай карэкцыі. Зараз окей на тыднёвым, окей на дзённым, але не бачу ніякага паттерна, каб купляць. Я трымаю, калі хтосьці не трымае, не трэба купляць. Diamondback Energy, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, узаходны тренд, нічога пакуль не зробім. Broadcom, узаходны тренд, але можа пачацца і сыходны, таму што ніжэй апошнія некалькі слупкоў. Але я б яшчэ чакаў гэтую карэкцыю па MACD крыху. Таму хаця ўжо окей на абодвух таймфреймах. Окей на тыднёвым, крыху дорага, але каля зоны каштоўнасці на дзённым, і гэта выглядае так, як мы закрылі недзе на гэтым узроўні, можам перазайсці яшчэ раз, але мы не трымалі 3-4 месяца гэтую пазіцыю, што таксама добра з пункту гледжання рызыкі. Global Markets, узаходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама я трымаю гэтую пазіцыю, таксама не ведаю, калі яе закрыць, таму што ўжо абсалютны максімум дасцігнуты па MACD за апошнія 15 год, але няма ніякага паттерна на разварот, таму яно, магчыма, будзе расці далей высока-высока. Таму проста трымаю, выглядае так. Але зараз дорага, каб купляць. MC Kesson, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, пакуль нічога не робім. Lilly Company. Таксама мы зачынілі, закрылі крыху рана, але на гэтым жа ўзроўні яно зноў аказалася. Зараз выглядае, як будзе карэкцыя па MACD, таму проста пачакаем, хаця ўжо танна на дзённым. Nvidia таксама, пакуль што гэта доўгая карэкцыя па MACD, трэба пачакаць яе, таму не трэба спяшацца. Чырвоны колер, танна, ждём, чакаем. Howmet Aerospace, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама я трымаю гэтую пазіцыю, таксама не ведаю, калі яе закрыць.
Зараз выглядае, што MACD ўжо аднавіла новыя хаі, вельмі дорага і выглядае як можна і закрыць. Мы добра праехалі на гэтым трендзе, што мяне навогуле радуе, так гэта што вельмі кароткі стоп-лосс патэнцыйна мог быць. Я таргую без стопаў, гэта дрэнна, таму што ў брокера іх няма, каб зручна паставіць тэйк і стоп, таму нічога я не стаўлю, але навогуле здесь была добрая магчымасць і мы яе выкарысталі. Але калі глядзець на месячны агляд, мы куплялі, калі MACD было высока, і яно пайшло яшчэ вышэй. Таму калі бачыш тренд твой сябар, і магчыма тренд застанецца і не трэба быць песімістам як я і заўжды чакаць, што тренд развярнецца. Тым больш не было ніякіх дывергенцый. Окей, гэта ўсё оф-топ. Зараз дорага, нічога рабіць не трэба, акрамя магчыма фіксацыі. Kroger Company. Узыходны тренд таксама вельмі дорага, нейкі ўзроўні тут, але MACD яшчэ нізка. Таксама купляць не трэба, але паглядзець, магчыма, трэба зачыніць. Можа быць і трэба. Philip Morris. Дрэнна выйшла, трэба было, магчыма, зачыніць пасля тэсту гэтага хая, што цана не здолела закрыцца вышэй, і на мінулым тыдні я штосьці такое гаварыў, але як заўжды забыў і не пракантраляваў. Зараз окей на тыднёвым, танна на дзённым, чырвоны колер забараняе што-ліба рабіць. Я маю на ўвазе купляць, і зараз ужо магчыма трэба зачыняць, закрываць, ці ўжо не трэба нічога рабіць і чакаць, што яно адскочыць і пойдзе далей. Можна глядзець, што здарылася на... Ой, не, трэба закрываць. Калі глядзець на месячны агляд, выглядае як класічная дывергенцыя. На месячным аглядзе гэта гаворыць, што будзе доўгае падзенне ўніз, што не 100% як заўжды, таму што гэты сіні колер, гэты месяц, і гэта не дастаткова дакладна, што будзе. Таму трэба чакаць, калі гэтая свечка закроецца, і тады можна казаць, гэта дывергенцыя ці не, таму што калі яно вырасце назад адскочыць, тады яна будзе зялёнай, і здесь будзе зялёны слупок, і гэта будзе ўжо не дывергенцыя. Але трэба маць гэта на ўвазе, што можа быць і на месячным аглядзе падзенне, якое будзе вельмі доўга. General Electric Aerospace, зыходны тренд узыходны, дорага, MACD крыху ідзе ніжэй, але гэта буйны тренд, такое часта здараецца. Зараз дорага, нічога не робім, ідзём далей. Arista Network таксама нейкі флэт, карэкцыя по MACD, окей на тыднёвым, окей на дзённым, але чырвоны колер пакуль нічога не робім. Progressive Corporation, што здесь адбываецца? Сыходны тренд, на абодвух таймфреймах была дывергенцыя, таму я трымаю гэтую пазіцыю, але зараз цана танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, я просто трымаю далей, нічога рабіць не буду. Rheinmetall выглядае штосьці недобра. Пачынаецца нейкі сыходны тренд, але можна заўважыць, што карэкцыя па MACD амаль што скончылася, і магчыма тренд аднавіцца. Зараз танна на абодвух таймфреймах, але купляць рана, таму што колер чырвоны, але я просто трымаю далей гэтую пазіцыю. І Public Service, пачынаецца узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, нічога не зрабіць. Аўтазона, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, пакуль не бачна нічога, ідзем далей. Northrop Grumman Corporation, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль нічога не робім. Мюнхенская страхоўка, сыходны тренд, танна на абодвух, таксама пакуль нічога не робім. І
Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. На MACD высока, я б чакаў карэкцыю, там таксама нічога пакуль што. Heidelberg Materials, сыходны тренд, танна на абодвух. Была гэтая дывергенцыя, таму трэба чакаць, калі яно скончыцца недзе, магчыма, на гэтым узроўні. Там таксама пакуль нічога не робім. Нямецкі тэлеком. Я таксама трымаю пазіцыю. Узыходны тренд. На дзённым ужо выглядае як магчымы разварот, але калі заўважыць, гэтыя цені яны доўгія і яны не ідуць ніжэй паволі злізальнай сярэдняй. Гэта паказвае, што недзе на гэтым узроўні людзі адкупляюць назад на 32,5. Таму, магчыма, трэба яшчэ пачакаць крыху вышэй. На месячным аглядзе выглядае так, што MACD ідзе наверх, таму, магчыма, будзе аднаўляць хаі. І гэта значыць, што трэба чакаць і глядзець, аднавіць хаі ці не, і потым прымаць нейкае рашэнне. Зараз MACD нізка. Таму паглядзім, што адбываецца. Таму буду яшчэ чакаць крыху. Energy нейкі флэт. Карэкцыя па MACD амаль што скончылася. Танна на абодвух таймфреймах, але купляць нельга. Oracle, сыходны тренд. Танна на тыднёвым, окей на дзённым. Няма ніякай прыгожай дывергенцыі тут, таму проста окей. Можна пазначыць, калі хтосьці жадае, выглядае як добрая кампанія на добрых адметках па цане. Калі аглядзець, што было яшчэ ў верасні, 8 верасня прыкладная кампанія была 340-345, і зараз 153, 150, 140. Амаль што больш чым у 2 разы упала. 50 ці 60% дысконт, вельмі добра. Кампанія буйная, яна на ўзроўнях хайпу, недзе на сярэдзіну ці канец 24 года. Таму выглядае як доўгатэрмінова окей. Таму пазначым. Firdaus Education, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. Нямецкая біржа аднаўляе узыходны тренд. Яшчэ злізальнай сярэдняй не перасекліся, а выглядае так, што ўжо тренд аднаўляецца. Таму хто трымае добра, хто не трымае ўжо позна, дорага на абодвух таймфреймах, таму ідзем далей. І апошняя акцыя Gilead Scientis, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, таму таксама пакуль нічога не робім. Усім дзякуй, хто будзе глядзець і штосьці пытаць у каментарах. На гэтым я скончу агляд на гэты тыдзень. Некалькі прыемных магчымасцяў, на мой погляд, было знойдзена. Гэта датычыцца какава ці кава. А таксама можна глядзець на ўсе індексы, калі штосьці будзе змены пра вайну, ці мэты США, ці нейкія даты, калі гэта павінна скончыцца, рынок будзе, безумоўна, пазітыўны і можна купляць. Усё на гэтым. Усім да пабачання, да новых сустрэч.